Калі здарыўся Чарнобыль, мне было ўсяго 3 гады. І, канешне, я не памятаю сам выбух, але памятаю, як яго наступствы жылі з намі яшчэ доўгія гады. Мае родныя Мікашэвічы таксама трапілі ў зону радыяцыйнага забруджвання. І ў школе да нас часта прыходзілі лекары і асабліва глядзелі шчытападобную залозу. І ёд стаў амаль звыклай рэччу, як нешта, што проста мусіла быць. І след таго, што шматлікія беларусы нарадзіліся на заражанай радыяцыяй зямлі, мы носім у сабе дагэтуль. Беларусь зазнала на сабе галоўны удар Чарнобылю. Да 70% радыёактыўных выпадзенняў прыйшліся менавіта на нас. Але людзей параніла не толькі радыяцыя. Людзей параніла маўчанне, замоўчванне. Калі савецкая стабільнасць і першамайскія парады былі важнейшыя за здароўе і жыццё людзей. Мы павінны памятаць пра Чарнобыль, каб гэтая сітуацыя не паўтарылася. І сённяшняя ўлада ў Беларусі паводзіць сябе гэтаксама, як савецкая ўлада падчас Чарнобылю. Астравецкую АЭС будавалі без належнага міжнароднага кантролю. А калі там адбываліся інцыдэнты, іх спрабавалі гэтаксама прыхоўваць, нібыта нічога не адбылося. Улады пайшлі далей і цяпер размяшчаюць расейскую ядзерную зброю на нашай тэрыторыі. І гэта ператварае Беларусь у мішень, а беларусаў робіць закладнікамі імперскіх амбіцый Расіі. І Расія такім чынам спрабуе замацаваць свой кантроль над Беларусю, шантажаваць і пагражаць суседзям. Бо расійская ядзерная зброя – гэта зусім не пра бяспеку. Гэта пагроза і для нашых людзей, і для нашай незалежнасці. Так, Чарнобыль паказаў, да чаго вядзе безадказнасць уладаў. Але ён таксама паказаў і сілу салідарнасці. І ў гэты дзень я думаю пра нашых цудоўных людзей. Не толькі тых, хто пацярпеў, але і пра тых, хто дапамог. Чарнобыль паказаў, колькі ў свеце чалавечай цеплыні. Перасяленцаў падтрымлівалі родныя сябры. Дзесяткі тысячаў беларускіх дзяцей прымалі сем'і ў Еўропе, Амерыцы, Канадзе на аздараўленне. І для многіх гэта быў першы досвед, што свет можа быць добрым, адкрытым, і што нават за чужой мовай ты можаш пабачыць чыёсьці вялікае сэрца. Мы памятаем Чарнобыль, мы памятаем кожнага і кожную. І мы будзем рабіць усё, каб больш ніколі не паўтарыліся памылкі мінулага.